Я просто йду побач з гэтай вежай і ўсё бачыў, нават не дакранулася да яе. Сапраўды. А ты не вірыў. Добрага ранку, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. Тут у нас такое, за што я не возьмуся, усё валіцца, бурыцца ці разбіваецца вось. Ага, я бачу гэта ўласнымі вачыма. Лесік, трэба нешта рабіць. Я зараз. Прывітанне, сябры! О, добрай раніцы, Ілля. Ух ты, які тут шурум-бурум. А дзе Кася? Тут я, Іля, тут прывітанне. Прывітанне, а чаму ты ў рукавішках? Гэта я пра вашу з Лесікам бяспеку клапачуся. Гэта ў якім сэнсе? Разумееш, скажы. Разумееш, Ілля, Касі сёння нешта не шанцуе, І чаму вы так вырашылі? бо ёй чорная кошка дарогу перабегла. І цяпер усё з маіх лап валіцца. Мне нельга ні з чым гуляць. І нават з табой за руку павітацца не магу, каб не нашкодзіць табе. Ой. Касечка, цішэй, цішэй. Ведаеш, я магу табе дапамагчы. Праўда, а як? Паўтарай за мной. І ты, Лесік, таксама. Добра. У прыметы я не веру. У прыметы я не веру. Лепей у сябе паверу. Лепей у сябе паверу. І што? Усё? Як усё? Так, знімай свае рукавішкі, Кася. Ты ўпэўнены, Ілля, што цяпер усё ў парадку? Упэўнены. Самі правярайце. Ну, прайдзіся, Кася. Добра, я пайшла. Глядзіце, вежа не разбурылася. А я што казаў? Здорово! Твае словы, напэўна, чарадзейныя. Не, самае звычайнае. Не можа быць. Просто вы з-за прыметы згубілі сваю упэўненасць, а я яе вярну. Праўда? Галоўнае, упэўненасць. Так, і вера ў сябе. Тады чорныя кошкі, пустыя вёдры і нават прасыпаная соль нам не будуць страшныя. Вядома. І ўсё роўна. Гэта цуд. Дзякуй табе, Ілля. Калі ласка. А цяпер давайте ўсё тут прыбяром і мульцік паглядзім. З задавальненнем. А я ведаю яшчэ адно слово на літару В. Віртуальны. Той, што існуе ва ўяўленні ці ў камп'ютары. Ну так, а чаму ты пра гэта зараз успомніў? Бо даўно мы з вамі не былі ў віртуальных падарожжах. Сапраўды, тады час адпраўляцца. Ну і куды накіруемся сёння? Прапаную у Аўстралію. Надзвычай адметны кантынент. Праўда? А чым ён такі адметны? Ну, па-першае, хаця б тым, што ён самы маленькі на нашай планеце. Ого, а я і не ведала. А я ведаў, а па-другое? Па-другое, Аўстралія знаходзіцца ў паўднёвым паўшар'і, а мы ў паўночным. І што гэта значыць? Што калі ў нас зіма, то там лета і наадварот. А яшчэ там столькі дзіўных раслін і жывёл, якіх навука і не ведала пакуль у 1770 годзе Аўстралію не адкрыў знакаміты падарожнік Джеймс Кук. Але самае цікавае ў Аўстраліі, ведаеце што? Што? Ха! Толькі там жывуць сумчатыя жывёлы. А, я ведаю! Кенгуру! Яны вельмі высока і далёка скачуць. Правильно! А вы чулі, як кенгуру займелі сваю назву? Не. Калі матросы капітана Кука высадзіліся на беразе незнаёмага кантынента, першае, каго яны ўбачылі, былі невядомыя жывёлы з сумкамі на жыватах. Хто гэта? Хто гэта, спыталі здзіўленыя матросы ў мясцовых жыхароў. А тыя адказалі: кенгуру. І матросы вырашылі, што жывёл так і завуць. Ну і што тут такога? Завуць і завуць. А тое, што толькі потым матросы даведаліся, што кенгуру на мове абарыгенаў Аўстраліі значыць «не разумею». Матросы ў іх запыталі па-англійску, а аўстралійцы гэтай мовы не ведалі і сказалі «кенгуру». Значыць, калі мы гаворым кенгуру, па-аўстралійску атрымліваецца «не разумею». Так. Сапраўды смешна атрымалася. Але не толькі кенгуру маюць сумкі. Каала, напрыклад, таксама сумчаты. Жывуць у Аўстраліі яшчэ і сумчатыя куніцы, сумчатыя ваўкі і нават сумчатыя краты. Ого! А
Вось пра іх я ніколі не чуў. Шкада. Але, можа, гэта адкрыццё яшчэ наперадзе. Усё магчыма. Ну, усё. Наша падарожжа на сёння скончылася. Чаму? Цікава ж. А мы што, мульцік глядзець не будзем? Не-не-не, будем. Кася, а дзе Ілля? Лесик, ён мне зараз такое сказаў, І што ён табе сказаў? што ідзе глядзець на цмокаў. Ой, як гэта? Не уяўляю. Так, Лесик, давай разбираться, что мы ведаем про цмокаў. Зараз паглядзім. Давай. Так. О, вось. Знайшоў, читай. Ага, цмок – гэта казачная істота, якая мае 3 галавы і выдыхае полымя з пашчаў. Ага. І можа спаліць цэлы горад. Жах які! Трэба Іллю ратаваць. Пабеглі. Чакай. Трэба ўзяць з сабой яшчэ і вогнетушыцель. Правильно, ён любое полымя патушыць. Бяжым. Лесі, Касі, вы не бачили мої кросовки? Ілля? Так. Чому ви на мене так глядите? Ты ў парадку. Ой, якое шчасце. А цябе не пакрыўдзілі? А хто мяне мог пакрыўдзіць? Вы аб чым увогуле? Ну як жа? Ты пайшоў да цмокаў страшных трохгаловых. Так, мы ўжо беглі за вогнетушыцелем, каб ратаваць цябе. А ты іх сам ужо адолеў? Ну ты герой, Ілля. Так. Што? Ты чаго? Няўжо вы не ведаеце, што цмокі бываюць толькі ў казках? А Мы так за цябе расхваляваліся, што пра гэта і забылі. да каго ж ты тады пайшоў? Да цмоку, але не да тых. Так яшчэ называецца знакаміты баскетбольны клуб. А, сапраўды! Яны прызнаныя чэмпіёны Беларусі. Ім у баскетболе няма роўных. Правільна, і я збегаў глянуць на іх трэніроўку. Вось яно што! А мы з табой, Кася, на іх вогнетушыцелі. Чаму ж ты, Ілля, толкам не растлумачыў? Я і не падумаў, што вы можаце не зразумець, але часу было вельмі мала. На будучае заўсёды трэба дакладна гаварыць, куды ідзеш і для чаго. Інакш сябры могуць памыліцца, як мы. Гэта я ўжо зразумеў. А ты сам, Ілля, умееш гуляць у баскетбол? Пакуль не вельмі, але я хачу навучыцца. І мы таксама. Так, Ілля, наступны раз возьмі і нас з сабой. Згода. Ура! А зараз давайте мультик паглядзім. Ага, давайте. Ну, гэта Маша увесь час нешта прыдумае. Ага, яна цябе, Кася, вельмі нагадвае. О, мерсі. Яна вельмі сімпатычная. Я не пра знешнасць. Вы абедзве шурум-бурум наводзіць любіце. Ага, ну так бывае. Але што б вы рабілі без майго шурум-буруму? Засумавалі б. Гэта праўда. А мне заўсёды мішку з мультика шкада, дастаецца яму. І пры гэтым яны заўсёды застаюцца сябрамі. Як мы. Гэта галоўнае. Так. Ну што, будзем збірацца на заняткі? Так, але час яшчэ ёсць. Давайте яшчэ адзін мультик пра Машу паглядзім. Думаю, усе толькі за. Ніхто ж не супраць, сябры. Тады тэлевізор пакуль не выключайце. А мы развітваемся з вами. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце. Хутка зноў бачымся, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку!